Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. Прийшов час поділитися з вами другим випуском нової рубрики «Розтлумач», у якої я тлумачу вам невідомі ці нагадую про уже відомі факти, зв'язані з найлепшою гульнёй у світі – баскетболом. І у гэтым выпуску я крыху распавяду вам пра гісторыю галоўнага атрыбуту нашага з вами улюбёнага віду спорту – баскетбольнага мяча. Ну што, пагналі? Першапачаткова для заняткаў баскетболам ягоны вынаходнік доктар Джеймс Нейсміт, выкладчык міжнароднай навучальнай школы Асацыяцыі хрысціянскай моладзі ў Спрынгфілдзе, і ўсе ягоныя паслядоўнікі выкарыстоўвалі звычайны футбольны мяч. Той, хто хоць раз вымушаны быў гуляць у баскетбол футбольным мячом, ведае, наколькі гэта непрыемна. Ён занадта лёгкі і гладкі, і таму ім нязручна маніпуляваць падчас перадач, кідкоў і дрыблінгу. І таму натуральна, і, дарэчы, даволі хутка паўстала пытанне аб стварэнні для новага віду спорту асобнага мяча. І ў 1894 годзе футбольны мяч быў заменены адмысловым баскетбольным. Першыя баскетбольныя мячы былі сшытыя з некалькіх кавалкаў скуры, унутры якіх размяшчалася гумовая камера. Таксама яны мелі шнуроўку, на манер той, якая і зараз выкарыстоўваецца ў мячах для амерыканскага футболу. І гэта было даволі зручна, бо тыя першыя мячы даволі хутка здуваліся. Пасля кожнай чвэрці іх трэба было падпампоўваць. Дзеля гэтага шнуроўка развязвалася, бо толькі так можна было атрымаць доступ да камеры ўнутры такога мяча. Дарэчы, праз усе гэтыя асаблівасці вытворчасці першыя баскетбольныя мячы не мелі строгай сферычнай формы. Але тагачасным гульцам гэта не вельмі заважала, бо, як мы памятаем, на старце гэтага віда спорту такой з'явы, як вядзенне мяча альбо дрыблінг, не існавала ў прынцыпе. Першыя мячы былі крыху большымі па памеры за сучасныя. Іх дыяметр складаў 33 дюймы. У той час, як у сучаснасці, у мужчынскі баскетбол гуляюць мячамі дыяметрам прыблізна 29,5–30 дюймаў. У 1929 годзе баскетбольныя мячы змяніліся. Іх шнуроўка цяпер зрабілася схаванай, то бок стала рабіцца ўнутры мяча, а форма змянілася на больш роўную сферычную, дзеля больш прадказальнага адскока ад пляцоўкі, бо да таго часу дрыблінг у баскетболе ўжо з'явіўся і быў узаконены. У 1937 годзе з мячоў для баскетболу нарэшце знікла шнуроўка, а ў 1942 іх ужо перасталі шыць, і яны зрабіліся яшчэ больш падобнымі на сучасныя. У прыватнасці, на іх з'явіўся пазнавальны цяпер усім узор з тонкіх ліній. У амерыканскай тэрміналогіі гэтыя чорныя палосачкі называюцца channels – каналы. Гэтыя каналы выконвалі адразу дзве карысныя функцыі. Па-першае, яны ядналі ў адно цэлае скураныя палоскі, з якіх быў зроблены мяч. А па-другое, каналы з'яўляліся умоўнымі каркасамі мяча, не даючы яму раней за час пераўтварыцца ў яйка, то бок спляскацца. А вось вам яшчэ 5 цікавых фактаў пра баскетбольны мяч. Spalding была першай кампаніяй, якая вырабіла баскетбольны мяч для афіцыйнага выкарыстання. Заснавальнік кампаніі Альберт Spalding зрабіў першы спецыяльны мяч для гульні ў баскетбол напрыканцы 19 стагоддзя па замове самога Джеймса Нейсміта.
З таго часу кампанія зрабілася буйным вытворцам спартовай экіпіроўкі і прылад, і нават была афіцыйным пастаўшчыком гульнявых мячоў NBA, WNBA і G-лігі з 1983 по 2021 год. Адна з тэорый, чаму баскетбольныя мячы аранжавыя, павязаная якраз з першымі мячамі. Справа ў тым, што скура, з якой яны рабіліся, мела якраз-такі бура-аранжавы колер, што, праўда, цямнейшы, чым зараз. І таму колер сучасных баскетбольных мячоў – гэта своеасаблівая даніна павагі традыцыям. Сучасныя афіцыйныя баскетбольныя мячы маюць 5 стандартных памераў. Нумар 3, 4, 5, 6 і 7. Гэтыя памеры адрозніваюцца дыаметрам і вагой. Памер выкарыстоўваемага падчас матчу мяча залежыць ад узросту і полу гульцоў. Але ёсць і выключэнне. Баскетбол 3х3. У яго гуляюць спецыяльным мячом, які па памеры супадае з мячом нумар 6, але важыць як мяч памеру нумар 7. А ўсё таму, што першапачаткова ў баскетбол 3х3 гулялі толькі на вуліцы. І такім мяч для яго быў зроблены наўмысна, каб менш паддавацца ўздзеянню ветру. На працягу доўгіх гадоў скура была асноўным матэрыялам для стварэння баскетбольных мячоў. Аднак у 90-х гадах пачалі з'яўляцца і сінтэтычныя кампазітныя матэрыялы, якія хутка заваёўвалі папулярнасць і прызнаваліся многімі лігамі свету. Так і NBA у чэрвені 2006 увяла новы афіцыйны гульнявы мяч. Навінка вытворчасці Spalding, мяч Cross Traction, мела новы дызайн і новае пакрыццё са штучных матэрыялаў, якое, па заяве вытворцы, дазваляла лепш адчуваць і захопліваць мяч падчас гульні, а таксама надзяляла мяч большай зносаўстойлівасцю, чым яго скураны аналаг. Аднак па патрабаванні большасці гульцоў, якім гэты новы мяч не прыйшоўся даспадобы, тагачасны камісіянер NBA Дэвід Стэрн ужо 11 снежня 2006 года прыняў рашэнне павярнуцца да старой скураной мадэлі. Такім чынам, новы мяч з сінтэтычных матэрыялаў пратрымаўся ў NBA на практыцы усяго каля 1,5 месяцаў. З 1967 па 1976 гады існаваўшая тады Амерыканская баскетбольная асацыяцыя, якая пазней была паглынутая NBA, выкарыстоўвала баскетбольныя мячы бела-чырвона-сіняй афарбоўкі. Зараз жа такія мячы выкарыстоўваюцца падчас трохачковых спаборніцтваў у NBA у якасці так званых «money balls» ці грашовых мячоў, якія прыносяць 2 ачкі замест аднаго. Вось такую эвалюцыю прайшоў звыклы для нас і, здавалася б, такі просты баскетбольны мяч. Ці даведаліся вы з гэтага выпуску нешта новае пра нашага аранжавага улюбёнца? Пішыце ў каментарах і падтрымайце новую рубрыку рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту і хай будзе баскетбол!